Які важны сігнал атрымаў Лукашенка, чым усіх абурыла Марыя Калеснікава, а таксама што вядома пра нечаканыя навіны ад Святланы Ціханаўскай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка атрымаў нечаканы тэлефонны званок. З ім звязаўся асабіста прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон. Сутнасць іх размовы застаецца загадкай. Французскія медыа пішуць, што Макрон заклікаў паляпшаць стасункі з Еўропай, а таксама папярэдзіў Лукашэнку пра наступствы паўнавартаснага ўдзелу Беларусі ў вайне. Макрон нібыта намякнуў, што далейшае ўцягванне Мінска ў вайну можа дрэнна скончыцца і для самой Беларусі, і для Лукашэнкі. Беларускі бок падрабязнасцяў гэтай размовы не прыводзіць. Паведамляецца толькі, што палітыкі абмеркавалі пытанні рэгіянальнай бяспекі і адносін Мінска з Еўрасаюзам. Акрамя таго, Наталля Эйсман захоплена падкрэслівае, што размова адбылася па ініцыятыве французскага боку. Ну а ў суботу Лукашенка прыехаў у Печы пад Мінскам, дзе прысутнічаў на прыняцці прысягі ў вайсковай часці. Там ён выступіў перад новабранцамі, зноў нагнятаючы сітуацыю аповедамі пра небяспеку вакол межаў Беларусі, а пасля, адарваўшыся ад паперкі, сфармуляваў вось такую загадкавую думку. Еще раз повторюсь, дорогие родители, да не переживайте вы за нас, мужиков, все будет нормально. Я посмотрел на этих прекрасных детишек, которые только что, уважаемые мужики, перед нами выступали. Ну кто их защитит, если не мы, если это нужно будет? Затым Лукашенко пайшоў дзяліцца сваімі дзіўнымі мудрасцямі з бацькамі салдатаў тэрміновай службы. Не переживайте особо, мужик должен в армию послужить. Ну а наша ответственность в том, чтобы мы вам обратно вернули лучшего качества. Спасибо. Не стрымаўся ён і ад ностальгічных успамінаў пра сваю маладосць і службу. Я попал в Брест служить. И вот это все проходил. И ползал, и прыгал, начиная от учебного подразделения. Настоящий мужик. А потом офицером призвали меня. Что для меня было самое сложное? Самое сложное для меня было это вот это муштра лишняя. Апошняя заява Марыі Калеснікавай пра Лукашэнку нарабіла шмат шуму і вельмі здзівіла ўсіх яе прыхільнікаў. Выступаючы на канферэнцыі ў Празе, Марыя паведаміла наступнае, цытата: «У 2020 годзе я змагалася не супраць Лукашэнкі, а за людзей, за свабоду і за свабодныя выбары. І вельмі вялікая розніца ў разуменні стратэгіі, у разуменні ўсёй сітуацыі». Канец цытаты. Пасля Марыя заклікала Еўрасаюз таксама не змагацца з Лукашэнкам. Цытата: «Я думаю, што вельмі важна не змагацца з дыктатарам у тым выглядзе, як гэта робіцца цяпер. Таму што Лукашенка тут з 94-го года. Прайшло ўжо 30 гадоў, але з ім нічога не адбылося і з санкцыямі, і без санкцый. Але калі мы думаем пра людзей, пра краіну, так ці інакш прыйдзе час і рэжым Лукашэнкі скончыцца. Лукашенка сыдзе з натуральных ці іншых прычын, але краіна павінна быць незалежнай. Беларусь не павінна быць часткай Расіі, і беларусы павінны быць гатовыя да гэтага. І вядома, таму ЕС павінен надаць крыху больш увагі іншаму погляду, іншай стратэгіі. Не змагацца з Лукашэнкам, а змагацца за людзей і за іх будучыню». Канец цытаты. І такія заклікі многіх здзівілі, а многіх і абурылі. І на гэтыя словы публічна адказалі адразу некалькі вядомых беларусаў, прычым некаторыя выказаліся даволі рэзка. Так, напрыклад, палітычны аналітык і экс-палітвязень Александр Фядута параўнаў Калеснікаву з Ціханаўскай, прычым не на карысць Марыі. Цытата: «Дарагая Маша, прабачце за рэзкасць, але нікога не цікавіць, за што вы змагаліся ў 2020 годзе, бо галасавалі не за вашы перакананні музычны слых і чырвоную памаду. Сотні тысяч людзей выходзілі на пікеты, каб паставіць подпісы не за, а супраць. І галасавалі яны не за, а супраць. Да гонару Святланы Ціханаўскай трэба сказаць, што яна гэта разумела тады і, здаецца, разумее цяпер». Канец цытаты. Прамаўчаць не змог і Мікола Статкевіч, які цяпер застаецца ў Беларусі. На яго думку, пазіцыя вызваліць палітвязняў любой цаной прывядзе толькі да таго, што выпусціўшы адных закладнікаў, Лукашенка атрымае, што хацеў, і тут жа набярэ іншых. Таксама Статкевіч мяркуе, што такое ператварэнне людзей у аб'ект здзелкі, продаж як скаціну на базары ці як нявольніка на рынку абясцэньвае іх подзвіг.
Так, лічыць Мікола, вызваленне вязняў неабходнае, але не любой цаной. Да дыскусіі далучыўся і Павел Латушка, назваўшы пазіцыю Марыі Калеснікавай падменай паняццяў і ілжывым пасылам. Маўляў, як Калеснікава можа змагацца за свабоду, але не супраць Лукашэнкі, калі менавіта Лукашенка тую свабоду ў беларусаў і адабраў. Далей Латушка прывёў трапнае параўнанне, цытата. «Давайце уявім, што пры лячэнні чалавека, які мае анкалогію, нехта прыходзіць і кажа: не змагайцеся з ракавымі клеткамі, а змагайцеся за здаровыя. Альбо што падчас ляснога пажару нехта прапануе не змагацца з агнём, а змагацца за дрэвы. І з нейкай прычыны дактары ці пажарныя выбіраюць кіравацца гэтымі парадамі. Да чаго гэта прывядзе, відавочна. Хворы на рак чалавек памрэ, а лес згарыць. Сёння наша краіна хворая на рак па прозвішчы Лукашенка. Наша краіна ахопленая пажарам пад назвай «Рэжым Лукашэнкі». Канец цытаты. Сёння пачаўся доўгачаканы афіцыйны візіт Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну. Разам з ёй прыехалі Павел Латушка, Анатоль Лябедзька, Франак Вячорка ды Дзяніс Кучынскі. Праграма паездкі вялікая і разнастайная. У межах яе Ціханаўскую нават звазілі на Чарнобыльскую атамную электрастанцыю. Там для яе правялі экскурсію, праўда, спачатку пераапрануўшы ўсю дэлегацыю вось у такія касцюмы. Але першым месцам, якое наведала Ціханаўская, стала магіла Марыі Зайцавай, беларускай добраахвотніцы, якая змагалася і супраць дыктатуры Лукашэнкі, і супраць расійскага войска ва ўкраіне. Зайцава была снайперам інтэрнацыянальнага легіёна і загінула пад Пакроўскам у 24 гады. Тым часам Расія выпусціла страшнае папярэджанне, заявіўшы, што распачынае сістэмныя удары па Киеве. Апошнім часам па ўкраінскай сталіцы і так білі ўсё часцей, прычым ва ўсё большых і большых маштабах. Прычым на словах цэлямі былі аб'екты ВПК і энергетычнай інфраструктуры, а на справе ж ракеты траплялі ў жылыя дамы і гандлёвыя цэнтры. Цяпер становіцца ясна, што Крэмль гэта цалкам задавальняе, і там плануюць працягваць гэтую жудасную тэндэнцыю. Была раскрыта сетка беларускіх шпіёнаў пад дыпламатычным прыкрыццём. Аб'яднанне былых сілавікоў Белпол апублікавала маштабнае расследаванне пра сетку беларускіх спецслужбаў за мяжой. Паводле яго, больш за 100 супрацоўнікаў КДБ і ГРУ працуюць пад дыпламатычным прыкрыццём у амаль 40 краінах свету. Агулам у матэрыяле названа каля 60 меркаваных разведчыкаў і апісаны метады іх укаранення ў сістэму Міністэрства замежных спраў. Уся гэтая дзейнасць каардынуецца праз управленне дыпламатычнай бяспекі МЗС. Яго начальнікам названы Усевалад Глушкоў, які раней удзельнічаў у дыпламатычных місіях у Літве, Латвіі, Польшчы ды Францыі. Сярод кіраўнікоў падраздзялення таксама згадваюцца намеснік начальніка ўправлення Андрэй Швец, які нібыта працаваў пад прыкрыццём у Літве, Германіі і Польшчы, а таксама загадчык сектара ўласнай бяспекі Олег Буйкевіч ды кіраўнік сектара спецыяльнай сувязі Віктар Каменеў. Расследавальнікі адзначаюць, што частка супрацоўнікаў укараняецца ў сістэму Міністэрства замежных спраў яшчэ ў маладым узросце і будуе кар'еру як звычайныя дыпламаты. Іншыя ж пераходзяць у дыпламатычныя структуры пасля некалькіх гадоў службы ў КДБ ці ГРУ, атрымліваючы пасады дарадцаў, сакратароў, аташэ альбо супрацоўнікаў консульстваў. Некаторыя з іх карыстаюцца спецыяльнымі пашпартамі з выдуманымі імёнамі і біяграфіямі. Адна з найбуйнейшых груп спецслужбістаў Лукашэнкі, як гаворыцца ў матэрыяле, была выяўлена ў Бельгіі, дзе знаходзіцца штаб-кватэры Еўрасаюза і НАТО. Паводле даных Белпол, у яе ўваходзіць дарадца Павел Гур'янаў, аташэ па пытаннях абароны Дмітрый Лука, першы сакратар Дмітрый Крышталь, а таксама аташэ Сергей Артем'еў. Пры гэтым Гур'янаў нібыта выкарыстоўваў пашпарт прыкрыцця на імя Павел Карчагін. Падобна, што яно было невыпадкова выбрана ў гонар галоўнага героя кніжкі камуніста Астроўскага «Як гартавалася сталь». Асобная ўвага ў расследаванні ўдзелена ўкраінскаму напрамку. Сцвярджаецца, што да эвакуацыі пасольства Беларусі ў Кіеве ў 22 годзе там дзейнічала паўнавартасная група супрацоўнікаў спецслужбаў. Сярод іх названыя дарадца пасольства Уладзімір Зубкоў, ваенны аташэ Ігар Шматок і яго памочнікі Яўген Касавец і Віталь Мельнікаў, а таксама першы
першы сакратар Дмітрый Пралюб і афіцэр-шыфравальнік Эдуард Долмат. Аўтары расследавання мяркуюць, што гэтая каманда магла працаваць не толькі ў інтарэсах Мінска, але і на карысць расійскіх спецслужбаў. Пры гэтым найбуйнейшая сетка беларускіх агентаў пад дыпламатычным прыкрыццём, паводле версіі Белпол, дзейнічае зусім не ў Еўропе ці Злучаных Штатах, а ў Расіі. У адрозненне ад заходніх краін, дзе гаворка ідзе пра некалькіх супрацоўнікаў у асобных прадстаўніцтвах, у Расіі яны налічваюцца дзясяткамі. Яны працуюць як у пасольстве ў Маскве, так і ў генеральных консульствах іншых гарадоў. Такі маштаб прысутнасці тлумачыцца цесным супрацоўніцтвам дзвюх краін у сферы бяспекі і абароны. Працягваецца скандал вакол затрымання спевака Аляксея Хлястова. Артыст, які цяпер трапіў пад забарону і вымушаны працаваць у таксі, быў затрыманы ў пятніцу па незразумелых прычынах. Пазней стала вядома, што Хлястова хутка судзілі і далі яму 14 сутак арышту. Цяпер ён знаходзіцца ў ізалятары на Акрэсціна. Выглядае, што прыхільнікаў Лукашэнкі зачапіла апошняе інтэрв'ю спевака, у якім ён расказаў, што яму не даюць выступаць у Беларусі. Прынамсі, менавіта яго згадваў верны лукашэнкаўскі прапагандыст Казакоў у сваім хамскім выказванні пра Хлястова. Он, сказал о том, что то, что его отстранили от сцены, это казнь. А то, что ты урод моральный, пытался наезжать на свою страну в 2020 году, и после этого ты еще требуешь какие-то дивиденды, ты каким-то образом вообще не догоняешь. И после этого ты еще сидишь и рассказываешь, что да, вот меня, понимаете, отстранили. Хочешь – пой. Хочешь, пой. Сейчас есть ТикТок, Ютуб, пой. Если ты такой талантливый, пробьешься. Едь в Россию, пой, там пробьешься. Нет, собака, ты такси водишь. Ты потом после этого еще садишься и рассказываешь, что меня задержали. Наши сотрудники ГУБОПа сказали, что он вернется домой, когда отсидит положено. Леша Хлестов, ты мудак, мое любимое. Слушай, ну тут... У Мінску на адным з пажараў супрацоўнікі МНС выцягнулі з палаючай кватэры ката і змаглі вярнуць яго з таго свету. Калі ката знайшлі, жывёла ўжо не падавала ніякіх прыкмет жыцця, аднак ратавальнікі яго не кінулі, а вынеслі на вуліцу і правялі кату сардэчна-лёгачную рэанімацыю, літаральна яго ажывіўшы. Праўда, што было з катом далей, таксама ці ўсё ў парадку з яго гаспадарамі, не ўдакладняецца. Даверлівых людзей па ўсёй Еўропе дураць беларускімі грашыма. Чарговы такі выпадак адбыўся ў Германіі. Там да мясцовага маладзёна звярнуўся па дапамогу незнаёмы мужчына, які распавёў, што яго банкаўская картка не працуе і папрасіў абмяняць беларускія рублі на еўра, каб даехаць сям'ёй дадому. Даверлівы мінак даў суразмоўцу некалькі соцень еўра і атрымаў узамен беларускія банкноты. І толькі пазней ён даведаўся, што атрыманыя грошы старыя і ўжо несапраўдныя, і тады падаў заяву у праваахоўныя органы. Прычым махлярства пры дапамозе беларускіх грошай старога ўзору зусім не унікальнае, і падобныя выпадкі неаднаразова фіксаваліся раней. Адметна, што часта беларускія старыя рублі выдаваліся чамусьці за балгарскія левы. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.